А зараз паслухайце радыёкампазіцыю паводле паэмы Янкі Купалы «Тарасова доля». Выканаўцы народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч і заслужаны артыст рэспублікі Раман Філіпаў. А зараз паслухайце радыёкампазіцыю паводле паэмы Янкі Купалы «Тарасова доля». Выканаўцы народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч і заслужаны артыст рэспублікі Раман Філіпаў. Ходзіць гоман па Украіне у святочных шатах, гаманіць Дняпро са стэпам аб вялікім святу. Тую долю, што калісьці Тарас напрарочыў, тую долю чуюць вушы, бачаць ясны вочы. Тая воля, на якую Тарас спадзяваўся, загуляла ў буйным стэпе, сонцам абвілася. Тое шчасце, аб якім так Тарас вечна марыў, у народзе на свабодзе з Крамля гаспадарыць. Добрым словам памінае вялікага сына Украіна маладая, вольная Украіна. Як раджала яго маці, не свяцілі зоры, зубы скаліла неволя, хохотала гора. Песень радостных, веселых над его колыской не спявалі маладухі ни здалёк, ни зблізку. А як вырас, як падняўся, на свае стаў ногі, следам паншчына, батрацтва, панскія парогі. Крукам гнуўся перад панам, уздыхаў нясмела, катавалі батагамі юнацкае цела. Энгельгарды, Энгельгарды, ужо вам не паўстаці, адамсціла Украіна за дзяцей і маці. А было ў тыя часіны, цёмна быў магіле. Людзі гінулі, як мухі, ці як здань блудзілі. Ні святла таго, ні усмешкі, хоць бы на хвіліну. Ночка хутала ў краіну, ці ж толькі ў краіну. І скрыпелі, і бражэлі ланцугі наўкола. Панства людам гандлявала, як нямой жывёлай, прадавала і мяняла, у карты прайгравала. Крыві, слёзам конца меры бедняцтва не знала. Гэткай катаргі і мукі пяром не апішаш. Прамінула, толькі думку успамін калыша. Нарадзіўся на свет белы і Тарас у путах, а нелёгка, ой, браточкі, змалку быць закутым. Я таксама нарадзіўся ў ланцугах пад царам, спапеліў бы ту часіну, каб я мог пажарам. Прайшлі годы, Тарас вырас, як таполя ў полі, выкуплялі добры людзі Тараса з няволі. Як браў грошы пан вельможны рукою паганай, кроў блішчэла на дукатах, кроў людзей скаваных, кроў скаваных бацькі, маці, скованага сына, кроў блішчэла на дукатах скутае Украіны. Па гасцінцы беларускім у Петербург з Варшавы за карэтаю за панскай пхнецца хлопец жвавы. Гэта ідзе Тарас невольнік, служка ясне пана, пан у золаце, ён бедны, босы, абарваны. Беларускія бярозы абапал гасцінца калыхалі думкі шумам хлапчуку украінцу. Бор шумеў яму над вухам, булькалі крыніцы, маладому да сцепному было чым здзівіцца. Бачыў убогія хаціны, крытыя саломай, людзей бачыў падневольных, што і ў сябе дома. Чаму ў сэрцы беларускім песня Тарасова адгукнулася, запела зразумелым словам? Чаму ветер з Украіны з думкаю крылатай далятаў да Беларусі і шумеў над хатай? Бо ішла доля беларуса з доляй украінца адналькова, у поце, у слёзах, церневым гасцінцам, бо згіналі адналькова змалку да сканання шыю ў ёрмах і чакалі яснага світання. Як жылося, як велося, як марнелі сілы, таму сведкай там і тутка курганы, магілы. Пакахаў Тарас дзяўчынку у дзяцінстве рана і да самае да смерці не забыў Аксаны. Разам пасвілі чужыя свінні ды авечкі, разам бегалі ўдагонку босыя да рэчкі. Колькі выснілі абое, думак нагадалі, гэта знае стэп шырокі ды днепровы хвалі. Сэрца меў Тарас такое, што любіць умела. Вочы меў, што умелі плакаць па мілай век цэлы. Тараса пагнаў з сабой пан з родныя краіны, а Аксана шукаць хлеба пабрыла ў чужыну. Хто б падумаў, здагадаўся, што ў такіх аковах быў Тарас багаты скарбам, скарбам адмысловым. Ні цары, ні іхні слугі, ні паны, ні каты не маглі забраць, украсці гэты скарб багаты. А была его багаццем, скарбам небывалым, была песня, што з-пад сэрца на свет вылятала. Не танула песня ў моры, у агні не гарэла, закаваць не мог у путы сатрапа звярэлы. Маляваў ён і малюнкі, ды як сіл не траціў, не ўдалося ў няволі шчасце змаляваці. І не спіцца, і не сніцца Тарасу на свеце, дзе ні гляне, скрозь няволя, плача маці, дзеці, Украіна пад панамі, пад жандарам царам сіратою стогне, гіне ў жуткіх думах, марах. Вешать ляхаў, с плеч скидать и царские головы! Зашумела по Украине песня Тарасова. Усю крыўду, катаванне, што душыла грудзі, выліваў ён на паперы, каб ведалі людзі, заклікаў да лепшай долі, долі і свабоды, клікаў шчасце, клікаў сонца для свайго народа. Пайшло слова Тарасова горда, непакорна. Знайшла водклік яго песня у людзей прыгонных. Людзі вочы праціралі, выглядалі волі. Тарас праўду нам спявае. Спявай жа, брат, болей. А цара, яго прыдворню, а паноў крывавых агарнуў страх ад такое бунтарскай з'явы. Думу думалі, як лепей Тараса караці, ці на полі, на кургане, ці ў бацькавай хаце. І каралі яго карай, каб нямым зрабіўся, каб складаць і свае песні навек адвучыўся. Ой, шлях каторжны, нялёгкі, вытаптаны горам, косцьмі людскімі усланы, вымыты слёз морам. Павяла па ім холодным Тарасова доля, цераз пушчы, цераз нетры, праз пустое поле. Адзінока, гукнуць спробуй, не пачуеш рэха, толькі звер падчас завые ашалелым смехам. Ой, загнаў цябе, Тарасе, подлы цар-душитель, у труну сложыў жывога, каб не думаў жыці. Тарасовы гора, мукі, камень толькі бача, ды шумлівы ветер чуе, як гаротны плача. Крэпасць Орская астрогам, ды з царскім указам за перо, каб і за пензель не браўся ні разу. Каб не браўся і не думаў дум сваіх крамольных. Во якую панёс кару песняр паднявольны. А сны сняцца аб радзіме, аб стэпе мурожным, маляваў бы хоць крывёю, і крывёй не можна. Думкі лезуць, выліваў бы думкі на паперу, і невінную паперу адабралі зверы. Чахне, сохне адарваны ад роднае нівы пад салдацкай царскай палкай Тарас нешчаслівы. Такой кары акаяннай не жадай нікому. Павяртаў Тарас з няволі ў няволю дадому. З'ела царскае карэнне Тарасову сілу. Менш глядзеў ужо на неба, Болей на магілу. Адно песень, песень гулкіх не забыў складаці, не забыў у песнях думах Украіну маці. Мо пісаў бы свае думы ён крывёй і далей, але ж жылаў яго каты кроў павыпівалі, ласа высмакталі гады яго кроў з-пад сэрца. Хай жа памяць гэтай крыўды навек застанецца. І памёр Тарас. Неволя з горам даканалі. Зашумелі сумна-сумна дняпровыя хвалі, Паплылі дняпровы хвалі ажно ў сіне мора. Хай гавораць хвалі свету аб вялікім горы. І заплакала Украіна, плакала нямала, як хавала свайго сына, песняра хавала. Насып сыпалі высокі па-над Днепром сінім, каб відаць было далёка па ўсёй Украіне. Спіць Тарас, адпачывае ў вёсны і прадвесні. Не спіць толькі між людзямі, не спіць яго песня. Гей, Тарас, каб ты збудзіўся, каб устаў з магілы, ды зірнуў ты на Украіну, песняру наш мілы. Ой, пабачыў бы ты дзівы на стэпу шырокім, новай песняй прывітаў бы Дняпро сінявокі. На тваёй зямлі квяцістай сонца ясна свеціць, не згібаюць плеч у ёрмах бацька, маці, дзеці. Ройным роем гаспадараць сабе самі людзі. Будаўніцтва ідзе такое, нібы цуд на цудзе. Ані слёз тых, ані гора, ні цара, ні пана. Эх, Кабзар, каб ты збудзіўся, на Украіну глянуў.